Сярод пытанняў, якія сёння знаходзяцца на кантролі старшыні аблвыканкама Геннадзі Салаўя, работы па рэканструкцыі Мазыра на адным з першых месцаў. Рамонт будынкаў і дарог, адкрыццё аб'ектаў сацыяльнай сферы і добраўпарадкаванне гарадскіх тэрыторый. Маштаб работ ацанілі нашы корэспандэнты. З вышыні птушынага палёту работы па добраўпарадкаванні Мазыра бачныя асабліва добра. Для горада яны сапраўды неабходныя. Раённы цэнтр развіваецца і павелічваецца, як і колькасць аўтатранспартных сродкаў. Значная частка гарадскіх дарог ўжо даўно не адпавядае новым рэаліям. Хоць толькі імі ў Мазыры не абмежаваліся. У плане работ бягучыя капітальныя рамонты жылых дамоў і аб'ектаў сацыяльнай сферы, замены дахаў і інжынерных сетак. Праграмай утверждено і ўжо рэалізуецца текущий ремонт фасадов многоэтажных жилых домов, 51 дом. Полностью отработана улица Советская, улица Ленинская. Также центральные дороги и тротуары. Комплексный капитальный ремонт с устройством велодорожек, тротуаров в плиточном исполнении и асфальтирование сплошное автодороги. Увогуле такие масштабные работы по добраўпарадкаванню Мазыра не проводились уже несколько десятигодий. Сегодня у Державном профессийном лицее будовников завершаются опошние фасадные работы. У пэўнай ступени эти будинки можно назвать уязными брамами райцентра. Хоть до этого года ганарыцца ими не приходилось. Знешний вид настрою не додавал никому. Боль за тое, навод знаходиться каля их было небеспечно. Начиналась уже серьезная проблема по кровле. Ну и более серьезная проблема – это по фасаду. Я на работу приходил, меня иногда даже, вот особенно когда ветер, я не знал, куда себя девать, потому что страшно было. Потому что висели пласты штукатурки. Я как строитель понимаю, что это такое, какую это опасность. У гэтым годзе у свой будынак вернется и трупа Мазырскага драматычнага театра. Гэта сапраўды знаковый для города объект. Яго открыли яшчэ ў 1932 годзе. Правда, с часом ён пришел у аварийный стан. Спачатку зачинили великую залу, потым и малую. Пэўны час ремонтные работы проводзіліся у рамках державной программы развития Прыпецкага Полесся, але сродкаў не хапіла. У снежні минулого года будовники вернулись на объект зноў. Зараз яны працуюць у великой зале. Обновление малой практически завершено. Сюды навод уже завезено гука и светло-техничное обсталявание. Кировництво акционерного товариства «Полесси Буд» обещает выполнить запланованное навод ранее вызначенного термину. Хоть проводить реконструкцию такого старого будинка непросто. Состояние было, конечно, плачевное, но на данный момент вы видите сами, ну, прошли по объекту, что на сегодняшний день, ну, сделано неплохо. Як чакаецца, у гэтым годзе сталіца Гомельскага Палеся стане яшчэ сталіцай абласнога свята працаўнікоў вёскі «Дажынкі 2020». Да гэтага часу будуць не толькі завершаны ўсе асноўныя работы, але і вырашаны пытанні, якія хвалююць мясцовых жыхароў. У прыватнасці, размова ідзе аб адкрыцці новага дзіцячага сада, які раней планавалася размясціць на тэрыторыі рэабілітацыйнага цэнтра «Вясёлка». Цэнтр застанецца на ранейшым месцы, а для сада знойдуць іншы будынак. При необходимости подтримку, у тым ліку финансовую, району окажет областный выканаўчий комитет. Олег Сенцюров, Ольга Коновалова, Евген Макенко, телерадиокомпания «Гомель» з Мазыра.